Грамадскі дзеячы навуковец, адзін з пачынальнікаў і ідэолагаў беларускага нацыянальнага руху, які аддаваў увесь свой час і сілы на карысць айчыны. Чалавек, без якога сучаснай Беларусі магчыма не існавала б. Чалавек, чыё імя ў Беларусі амаль забытае. Іван Луцкевіч нарадзіўся ў 1881 годзе ў мястэчка Шаулі, што на Ковеншчыне. Ягоны бацька браў удзел у паўстанні Кастуся Каліноўскага, але пазней здолеў пазбегнуць паліцэйскага пераследу і ўладкавацца на працу чыгуначнікам. Адчуць сябе беларусам маладому чалавеку дапамаглі творы Францішка Багушэвіча і Вінцэнта Дуніна-Марцынкевіча, а таксама асабістае знаёмства з пісьменнікам і мастаком Карусём Каганцом. Яшчэ ў менскай класічнай гімназіі 16-гадовы Іван Луцкевіч разам з малодшым братам Антонам стварыў нефармальны гурток аматараў беларускай гісторыі. Адначасова з паступленнем у Пецярбургскі універсітэт Іван Луцкевіч пачынае актыўна ўдзельнічаць у грамадскім жыцці. Ён з'яўляўся адным са стваральнікаў кола беларускай народнай асветы і культуры, а таксама стаў сапраўдным лідэрам беларускай сацыялістычнай грамады. Беларуская сацыялістычная грамада – першая беларуская палітычная партыя, устаноўчы з'езд якой адбыўся ў канцы 1903 года. Калі да паліцыі дайшлі звесткі, што ў доме Луцкевічаў захоўваецца зброя, браты былі вымушаны таемна выехаць у Вільню і часова перайсці на нелегальнае становішча. У Вільні распачаўся новы этап працы на карысць нацыянальнай ідэі. Менавіта Іван Луцкевіч быў адным з заснавальнікаў першай легальнай беларускай газеты «Наша доля», а пасля браў удзел у арганізацыі выдання «Нашай Нівы». Апошняя стала пляцоўкай, што аб'яднала найлепшыя сілы інтэлігенцыі і адыграла вялікую ролю ў станаўленні беларусаў як нацыі. Некаторыя яго працы і погляды ўсё не актуальны, напрыклад, пра ролю рэлігіі ў фарміраванні беларускага народа сучаснай беларускай дзяржавы, што не трэба акцэнтаваць увагу на якой-небудзь канкрэтнай рэлігіі. Это фактар, каторы не аб'ядноўвае беларусаў, а часта раз'ядноўвае. Іван Луцкевіч арганізоўваў беларускае школьніцтва ў часы нямецкай акупацыі ў Першую святую вайну. Немцы дазвалялі. І гэта быў такі перыяд, калі можна было ў школках выхоўваць беларусаў. Не было такога спрыяльнага перыяду за весь час існавання БССР, як той час нямецкай акупацыі 1915-1918 году. Іван Луцкевіч з'яўляўся сапраўдным рухавіком нацыянальнага адраджэння, сэрцам беларускага руху пачатку 20-го стагоддзя. Ён удзельнічаў у стварэнні беларускага выдавецкага таварыства, дзе пабачылі свет зборнікі Максіма Богдановіча, Наталі Арсеньевай, Максіма Гарэцкага ды многіх іншых. Іван Луцкевіч быў адным з заснавальнікаў у 1918 годзе беларускага навуковага таварыства, а яшчэ праз год з ягонай ініцыятывы распачала сваю працу Віленская беларуская гімназія. Вялізнае значэнне для нашай бацькаўшчыны мелая навуковая дзейнасць Івана Луцкевіча як археолага і этнографа. Сабраная ім калекцыя старажытнасці ўтрымлівала дзесяткі найкаштоўнішых помнікаў нашай мінуўшчыны. Сярод іх асобнік надрукаванай Францыскам Скарынам Біблії 1517 года, першае выданне статута Вялікага княства Літоўскага 1588 года, святая кніга беларускіх мусульман «Аль-Кітаб» 16-го стагоддзя, старажытныя абразы і слуцкія паясы, багаты збор манет і пячатак, ды мноства іншага. Агулам жа калекцыя, сабрана Іваном Луцкевічам, складалася з дзесяткаў тысяч экспанатаў. Гэты ўнікальны збор стаў асновай створанага ў 1921 годзе ў Вільні беларускага музея. Як апісваў
коллекции Івана Луцкевича «Змітрок», «Бядуля». Гаворка ідзе пра рэдакцыю газеты «Наша Ніва», дзе захоўваліся гэтыя зборы. На сценах вісяць абразы даўнейшых беларускіх князёў, старасвецкія беларускія вопраткі, шаблі, шаломы і панцыры 16-го стагоддзя, розныя тканіны, народнай беларускай творчасці, слуцкія паясы, дываны, разьба. У шафах лежаць скарбы мінувшых гадоў, манеты, медалі, печаткі, кнігі беларускай пісьменнасці, жывая паэма старыны. А наш гениальный поэт Максим Богданович, оглядевший коллекцию Ивана Луцкевича, захопленно писал: «Это есть фундамент нашего отраджения. Это и за тысячу годов будет свечить про нас». Разом с братом Антоном Иван Луцкевич был одним из тех, кто 25 соковика 1918 года обвестил независимость Белорусской Народной Республики. Иван Луцкевич помер у 38 годов, а кольки мог прожить. И как науковец он покинул по себе немалый след. И вельми зауважный след, это он увел в науковый заворот алькетабы. Это помники старобелорусской письменности 16-го стагоддзя, написанные мусульманами арабским шрифтом, але по-белоруску. Это так само заслуга, это открытие. В огуле Иван Луцкевич незаслуженно у нас забытый. Память про его живе только в осяроддзі так званых свядомых беларусаў, а гэта павінна быць асоба агульнадзяржаўнага маштабу, агульнадзяржаўнага шанавання. Баючы пра грамадскае, ён зусім не шкадаваў сябе і ўласнае здароўе. У 1919 годзе, ужо цяжка хворы на сухоты, Іван Луцкевіч выехаў на лячэнне ў Закапаны. Але было запозна. Праз месяц 38-гадовы Іван Луцкевіч памёр. Аднак працы ўсяго свайго жыцця заклаў падмурак беларускага нацыянальнага адраджэння, стаў адным з пачынальнікаў Беларусі як незалежнай дзяржавы. Выбітны палітычны і грамадскі дзеяч, археолог і этнограф Іван Луцкевіч. У мои школьные и студентские годы Ивана Луцкевича мы не проходили, а белорусская советская энциклопедия поведомляла про его что-то погрозливое. Мовляв, идеализовал Великое князство Литовское, супротивпоставлял белорусский и российский народы. Теперь все больше белорусов ведают, что Иван Луцкевич был одним из батьков белорусского отраджения и обновления белорусской державности на початку 20-го стагоддзя. На добрый лад у нашей державе имя Ивана Луцкевича уже вучни первого класса повинны были ведать, как двойче два четыре, а у столицы нашей незалежной державе повинен был бы уже стоять давно помник Ивану Луцкевичу. Сподяюся, что доживем до этого.